Ну, давайте вернемся крыху да гэтых палітвязняў царскіх. Там была значна лепшая сітуацыя за нашу цяперашнюю беларускую. Там, напрыклад, была такая Вера Засуліч, якая забіла петербургскага граданачальніка. Ну, там былі свае партыйныя рэчы. Яна 2 стрэлы зрабіла яму ў жывот, ён загінуў. І суд прысяжных яе апраўдаў. Маўляў, яна мела для этого падставы ўсе, і ўсё нармальна. Яна пасля гэтага, як і апраўдалі, яна ўцекла за мяжу. Лішне казаць, суд перагледзеў. Гэта ўсё. Але было позна, яна ўжо з'ехала. І, ну, і вельмі часта былі такія, быў сапраўдны суд прысяжных, нават у этой расійскай імперыі, смешна казаць. І яны часта апраўдвалі, альбо штрафы прысуджалі, альбо штосьці такое вось нязначнае вельмі. Напрыклад, мы ведаем, што Владзімір Ільіч Ленін, он доўга не сядзеў у вязніцы. Здаецца, там 14 месяцаў, ну, можа, я памыляюся. Но гэта не было 5 гадоў у нечалавечых умовах без матраса там і з лямпачкай, якая удзень і ўначы не гасне. І потым зноў ён напынуўся, як вы ведаеце, за мяжой, і там падрыхтаваў усё найлепшым чынам, што потым прывяло вось да таго, што мы маем. Ну, а цяпер, дарагія сяброўкі і шаноўныя сябры, давайте пагаворым пра беларускіх савецкіх дысідэнтаў палітвязняў. У далёкім 1962 годзе група маладзёнаў 20 і меней гадоў вырашылі зрабіць выбух і падарваць такую вежу-глушылку, якая знаходзілася каля касцёла Святога Роха на вуліцы Казлова у Менску. Это была такая абсолютно авантурная ідэя, абсолютно яны ведалі, што яны хочуць гэта зрабіць, яны ведалі, што яны могуць за гэта атрымаць, што гэта можа быць і 5, і 7, і 10 гадоў. Тым не менее, яны знайшлі ў лесе стары артылерыйскі снарад з часоў Другой сусветнай вайны, распілавалі яго, вынялі адтуль выбухоўку і рыхтавалі вось гэты акт. Як заўсёды, адзін з кампаньёнаў данес на іх, здрадзіў, ну і пачаўся працэс, пачалі іх, забралі іх у КДБ, у амерыканку. Там быў шэраг допытаў. Як казаў Сергей Ханжанкоў, кіраўнік гэтай аперацыі, ідэйны натхняльнік, ставіліся выключна добра і вельмі ветліва. Размаўлялі на «вы». Казалі, што дзікія 30-е гады ўжо даўно скончыліся, цяпер у нас ведомства ўсё змянілася, КДБ это культурныя людзі, і ён быў нават здзіўлены такім стаўленнем. Ну, гэта не ўратавала яго ад 10 гадоў лагераў, якія ён адбыў ад званка да званка, і ягоныя сябры таксама, апроч гэтага здрадніка, якога нават, які проста праходзіў як сведка. Ну і гэта быў такі на ўвесь Савецкі Саюз гучны вельмі выпадак, калі сапраўды гурт маладзёнаў вырашыў пахіснуць гэтую сістэму, бо ўсе слухалі «Голас Амерыкі», нямецкую хвалю, BBC, Радыё Свабода. І, ну, праз гэтую глушылку было вельмі цяжка гэта слухаць, яны вырашылі палепшыць проста якасць прыёму. Ну, ось такая была сітуацыя, і потым па вяртанні з гэтых месяцаў не вельмі аддаленых Сергей Ханжанкоў, ён працягнуў займацца такой дзейнасцю. Хутка прыйшлі, правда, 90-е, і ён проста быў ініцыятарам стварэння саюзу дысідэнтаў, палітвязняў савецкіх. Ну і, здаецца, у 2016 годзе ён нас з вами пакінуў. Гэта сапраўды гераічны чалавек і сапраўды гераічны ўчынак, які не пабаяліся здзейсніць зусім маладыя людзі ў той далёкі час, у 60-е гады.